Перадавыя тэхналогіі і клопат аб прыродзе на экс-базе Крынічная спляліся ў адзіную сімфонію. Новыя жывёлагадоўчыя аб'екты, адкрытыя ў 2024-м, сёння цэнтр малочнай вытворчасці. Усё малако, якое тут атрымоўваюць, рэалізуецца сортам экстра. Калектыў прайшоў навучанне, што дапамагло бездакорна выконваць тэхналагічныя працэсы. Комплектация фермы происходила полностью поголовьем своих телок, низелей. На этой ферме происходил их раздой, комплектация, и к концу года получилось у нас 8430 литров молока удоя на фуражную корову. Среднесуточный удой 23 литра на одну корову. Экс-база Крынічная не спыняецца на дасягнутым. МТК ў Будках планава пашыраецца. Працягваецца будаўніцтва ў рамках 3., 4. і 5 пускавых комплексаў. Зараз вядуцца работы па ўзвядзенні кароўнікаў і навесаў для цялят. Будуецца даільна-малочны блок. Строительство 3-го пускового комплекса планируем закончить в апреле месяце текущего года. Далее планомерно будем продолжать работать на 5-м и 4-х пусковых комплексах. Сейчас ведутся общестроительные работы по коровникам, параллельно ведутся работы по профилакториям для домиков для телят. Практически работы на завершающей стадии. Осталось выполнить заливные полы. МТК у аграгарадку Завайць Нараўлянскага района ў зону адказнасці саўгасакамбіната «Зара» перайшоў у 2016 годзе. За дзесяцігоддзе аб'ект перажыў рэканструкцыю, значна змяніўся. Зараз тут утрымоўваецца звыш 500 галоў статку. На сегодняшний день удой на ферме свыше 30 литров на голову, то есть реализуем около 16 тонн молока. Также по мере увеличения производства зерна была построена сушилка и также хранилище для зерна на 10 тысяч тонн. На такіх моцных гаспадарках і будуецца дабрабыт раёна. Па вытворчасці малака Мазыршчына плюсуе на 20%. Задача на гэты год завяршыць асноўны аб'ект – малочна-таварны комплекс «Будкі». Гэта дазволіць на адной пляцоўцы размясціць 3000 галоў. Это замкнутого цикла ферма, и телочное поголовье будет уже до коровы выращиваться. Поэтому такая на Нараўлянском районе это одна единственная площадка, и в декабре месяц, конечно же, ее завершающий ввод. Ну а уже в апреле месяце мы вводим еще одну из очередей, и на сегодняшний день, конечно, в экспериментальной базе Крынічная имеется телочное поголовье, которое автоматически заполнит эти два животноводческих помещения. На нараўлянскіх землях Мазыршчына бачыць перспектыву. Плануецца заняцца вырошчваннем бычкоў. Крамавая база раёна дазваляе развівацца ў гэтым накірунку. Тацяна Пеменёнкава, Алеся Федарцова, Сергей Лукашук, тэлерадыёкампанія «Гомель».